Пахвалены Иисус Христос. Чарговая наша з вами лекція, ўжо 7 раздзел Евангелія ад Матвея, вершы 1 і па 5. Вельмі каротенькі ўрывак. «Не судзіце, каб вас не судзілі, бо якім судом вы судзіце, такім і вас асудзяць. І якой мерою мераеце, такой і вам будзе адмерана. Чаму бачыш шчэпку ў воку брата свайго, а бервяна ў сваім воку не заўважаеш? Або як скажаш брату свайму, дазволь мне выняць шчэпку з вока твайго, калі ў тваім воку бервяно? Крывадушнік, спачатку выймі бервяно са свайго вока, і тады ўбачыш, як выняць шчэпку з вока твайго брата». Такі каротенькі урывак пісання. І сказаў бы па-свойму праблемны і нават мяне асабіста трошку нават у нейкім сэнсе гэты ўрывак раздражняе. Чаму? Таму што часценька даводзіцца чуць ад людзей, которые мала што супольнага з Христом маюць і ніколі не чыталі Евангелія, а яны вось гэты ўрывак будуць ведаць. Вось гэтая логіка, што ты мне паказваеш мае праблемы, мае грахі, сам на сябе паглядзі. Выймі найперш бервяно са свайго вока, тады выміш там з майго шчэпку. Думаю, што гэтая логіка, яна на слыху нават у гэтага міра, который не ведае ні Хрыста, ні ягонага пісання. І, на жаль, вельмі часта, калі нават у добрай волі мы хочам некаму зрабіць нейкую заўвагу, вельмі часта мы чуем вот такога роду адпор. І спрабуем на гэты непросты тэкст паглядзець. Па-першае, пра што ідзе размова, калі Христос кажа «не судзіце, каб вас не судзілі». Пра што ідзе размова? Парадаксальна, у святым пісанні, нягледзячы на гэтую фразу, на самой справе вельмі шмат тэкстаў, дзе асуджаецца грэх. Цікава, што як спалучыць гэтае вучэнне Хрыста, напрыклад, з урыўкам Евангелія ад Матвея, 18 раздзел, верш 15-17. «Калі зграшыць супраць цябе брат твой, пайдзі і дакары яго сам на сам. Калі паслухаецца цябе, то ты здабыў свайго брата. Калі ж не паслухаецца, вазьмі з сабою яшчэ аднаго ці двух, каб вуснамі 2 ці 3 сведкаў пацвердзілася кожнае слова. Калі ж не паслухаецца іх, скажы касцёлу. А калі касцёла не паслухаецца, то няхай ён будзе для цябе як мытнік і язычнік». І вось гэтая логіка 18 раздзела, яна ў нейкім сэнсе супярэчыць гэтай логікі «не судзіце». Дык а як тады? Калі брат твой зграшыў, дзе яму ў вочы скажы, дык ты выступаеш суддзёй. Ты ідзеш брату твайму, канешне, ідзе гаворка пра веруючага чалавека, ты ідзеш яму паказваць ягоны грэх. Ты яго папракаеш за гэты грэх. Вось, пра што размова ідзе? У апостала Паўла вельмі шмат тэкстаў на працягу ўсіх пасланняў, дзе апостал Павел гаворыць пра грахі хрысціянаў, пра праблемы раннехрысціянскай супольнасці. Ён не цураецца, ён спакойна гаворыць пра гэта. Цікава, напрыклад, некаторыя тэксты. Другое пасланне да Тимофея, 4 раздзел, 2 верш. «Прапаведуй слова, будь настойлівы ў спрыяльны і неспрыяльны час, аспрэчвай, напраўляй, заахвочвай з усёй цярплівасцю ў навучанні». То есть аспрэчвай, напраўляй, настаўляй, паказвай памылкі. Першы ліст да Тимофея, верш 5, 19, 20. «Не прымай абвінавачванняў супраць прэзбітара», это значыцца старэйшы, пасля мы будзем казаць, што это святары. «Не прымай абвінавачванняў супраць прэзбітара, хіба што з-за 2 ці 3 сведкаў, а тых, хто грашыць, дакарай перад усімі, каб іншыя таксама мелі страх». Вельмі цікавае навучэнне апостола Паўла.
асцярожна з гэтым навучэннем, таму што я, на жаль, чую шмат гісторый, калі святары часам раней яшчэ больш такога было, калі маглі публічна казаць пра людзей нешта дрэннае ў парафіі. Вось проста замбоны казаць, што а той і той такі і сякі. І, як бы сказаў бы так, не надта это культурна, не надта это выхаваўча, але ў нейкім сэнсе па слову Божаму. Некаторыя пратэстанты, па сённяшні дзень пратэстанцкія цэрквы будуць этую тэму практыкаваць. Калі брат зграшыў публічна, яго трэба дакараць, каб іншыя таксама чулі і бачылі, што мы не згаджаемся з ягоным грахом. Да, гэта не дэмакратычна, гэта трошку некультурна, але гэта элемент, который аздараўляе супольнасць хрысціянскую. Канешне, трэба правяраць намеры з любоўю, гэта зробіць святар ці не з любоўю, ці проста так абы чалавека там прынізіць і так далей. Але апостол Павел дапускае гэты момант. Можна дакараць публічна, каб іншыя баяліся. І пытанне, ці гэта не асуджэнне за грэх. І тады, як бы ўзнікае лагічнае пытанне, пра што ж тады Христос гаворыць? Пра што тут ідзе мова? Думаю, што трэба глядзець у двух напрамках. Першы напрамак, некаторыя звяртаюць увагу, багасловы, што гэты тэкст «не судзіце», яго трэба браць з усімі наступнымі вершамі. Ідзе гаворка пра тых людзей, которые не здольныя ўбачыць свайго граху, а яны пачынаюць паказваць грахі іншым. Вось, это адзін з каментароў, што гэта да гэтых людзей адносіцца. Ты не маеш адносінаў з Христом, ты не вядзеш жыцця духоўнага, а ты лезеш разбірацца ў духоўнае жыццё іншых людзей. У цябе ў самого праблемаў вышэй крышы, а ты лезеш там некага вучыць. Вот это адзін з матываў. А другі з матываў, чаму Гасподь не дазваляе судзіць, таму што мы не ведаем сэрца чалавека і не ведаем яго гісторыі, чаму дайшло да граху. Для нас гэтыя сцежкі скрытыя. Напрыклад, вельмі важны тэкст будзе з першага ліста да Тимафея, 5 раздзел, вершы 24-25. Грахі некаторых людзей відавочныя яшчэ да суда, а за некаторымі ідуць следам. Падобна і добрыя ўчынкі відавочныя, а калі не, то ўсё роўна схавацца не змогуць. Некаторыя айцы касцёла на аснове гэтага тэксту казалі, што ёсць грахі, которые мы не ведаем, чаму да іх дайшло і што за гэтым крыецца і трэба разбірацца. А ёсць такія грахі, дзе і так усё ясна. Яны відавочныя да суда. Суд не павінен нават яшчэ адбывацца, і так ужо ўсё ясна адразу. І вось калі ідзе размова пра такія ясныя грахі, дзе не трэба правяраць там намеры, правяраць гісторыю чалавека, і так усё ясна. Дзе ідзе гаворка пра такія ясныя грахі, тады павінен быць дакор. Трэба называць рэчы сваімі імёнамі. Гэта, адзін з такіх, такі другі напрамак, пра што кажа Христос, не судзіце. У першым лісце да Карынфянаў, 4 раздзел, з 3 па 5 верш, вельмі цікава будзе матыў. Апостол Павел піша так, вельмі цікава, паслухайце. «Мне ж не істотна, як асудзіце мяне вы ці людскі суд. Я і сам сябе не суджу. Бо я ні ў чым сябе не дакараю, але гэта не апраўдвае мяне. Пан ёсць тым, хто мяне судзіць. Таму не судзіце заўчасна,
пакуль не прыйдзе пан, які асветліць схаваныя ў цемры і выявіць намеры сэрцаў. Тады кожны атрымае пахвалу ад Бога. Думаю, што вось гэты тэкст, паслання да Карынфянаў, апостол Павел праз яго паказвае хіба што вот самую глыбіню вось этой думкі Христовай, чаму нельга судзіць. То есть ёсць грахі яўныя, вот як мы ўжо казалі, а ёсць, дзе мы не ведаем намераў, не ведаем, чаму да гэтага дайшло. І цікава, што кажа апостол Павел. Ён кажа, што мне нават вашыя асуджэнні, я не хачу іх слухаць, таму што я сам пра сябе судзіць не магу. Я сам у сабе не разбіраюся. Мяне сумленне, кажа апостол Павел, не абвінавачвае, але гэта мне яшчэ не апраўданне, таму што ёсць Бог суддзя, который глыбей бачыць, чым маё сумленне. І Павел кажа, я сам у сабе разабрацца толкам не магу. Тым больш вашыя суды не шмат пра мяне скажуць. Просто трэба чакаць таго суддзю, который выявіць усе скрытыя намеры. Вось пра гэта ідзе размова, да? Вот чаму нельга судзіць. Яшчэ адзін момант. Пасланне да рымлянаў, 14 раздзел, вершы 10-13. А ты чаму асуджаеш свайго брата? І чаму пагарджаеш сваім братам? Усе мы станем перад судовым пасадам Бога, бо напісана: «Паколькі я жыву, кажа пан, перада мною схіліцца кожнае калена, і кожны язык будзе вызнаваць Бога. Так кожны з нас адкажа за сябе перад Богам. Не будзем жа больш судзіць адзін аднаго, але глядзіце лепш, каб не даваць брату прычыны для спатыкнення альбо спакусы». Ну і ў выніку я спадзяюся, што вы не замучыліся гэтымі ўсімі тэкстамі, але ў выніку цікавы такі парадокс малюецца, што з аднаго боку Святое Пісанне паказвае, што трэба паказваць грэх. І Христос гэта робіць, і апостол Павел гэта робіць. У Старым Запавеце маем тэксты, дзе Бог асуджае пастыраў Ізраіля за тое, што яны не паказвалі грахі народу. Яны прамаўчалі, і Бог асуджае іх за гэта. З аднаго боку грэх трэба паказваць, з іншага боку мы чуем «не судзіце». І вось каб усё это сабраць адну карціну, да, напэўна, сапраўды трэба зразумець, што ёсць рэчы, которые нема там чаго шмат пра што разважаць, а ёсць рэчы, дзе ўсё-такі нам трэба ведаць, больш інфармацыі ці больш глыбей капнуць. Я з гадамі, давайте на эту тэму трошку паразважаем, я з гадамі зразумеў, што калі раней вот я толькі чуў, што нехта жыве без шлюбу, я адназначна мог казаць, што гэта грэх. І цяпер пра гэта кажу, да, што жыццё без шлюбу, ці калі чалавек веруючы не прымае святой камуніі, но ў жыцці духоўным, як бы мякка кажучы, нічога добрага ў гэтым няма. Але на сённяшні дзень я ўжо разумею, што я не магу проста так сказаць і паставіць кропку. Мне трэба ўжо даведацца, чаму так сталася. Чаму брак аказаўся нешчаслівым, чаму распаўся, ці выпадкова бацькі не змушалі да гэтага сужанства, ці выпадкова на чалавека не давіла эта культура, што ты павінен, а чалавек далёка не быў да гэтага гатовы. А можа алкагалізм, а можа сузалежнасць. У сям'і, можа, пілі, акуратненька ў нядзелю стаялі ў касцёле, ручкі злажыўшы. Мамка была сузалежная, але ўвесь час іграла нейкую ролю, прыкідвалася, што нічога не дзеецца. І ў выніку ў сям'і такой вырастае чалавек, который просто не здольны да дарослага жыцця. І усё гэта трэба ўлічыць, і калі ты ўлічваеш усе гэтыя аспекты, я на сённяшні дзень, я ўжо не магу проста асудзіць людзей, которые жывуць без шлюбу. Альбо не прымаюць святой камуніі, альбо не спавядаюцца, альбо нават не ходзяць у касцёл. На сённяшні дзень я ўжо не магу такіх людзей судзіць, таму што яны хадзілі. А некалі на споведзі такое пачулі, што вушкі скруціліся, і больш не хацеў чалавек ніколі больш прыйсці.
альбо замбоны некалі пачулі, альбо веруючыя вот так вот павялі сябе, што чалавек больш не хоча зайсці, пераступіць парог гэтага дома. Для яго это яўна не Божы дом. І вот калі ўсё гэта раней, я не браў гэтых нюансаў. Я просто вот, грэх, кропка, да. А цяпер разумею, што гэтыя нюансы, яны ўсе важныя. Вот этой вот сцежкі, адкуль пачаўся грэх. Вот это вот усё становіцца важным. І менавіта, думаю, пра гэта гаворыць Гасподзь. Не пра тое, каб мы грэх перасталі называць грахом, не пра гэта. А пра тое, каб мы не сталі судзіць людзей, каб мы даследавалі, каб мы капаліся глыбей, шукаючы прычыны, чаму вот чалавек увайшоў у грэх, чаму так і так жыве. У нейкім сэнсе, каб зразумець эту сур'ёзную тэму, нам трэба зразумець, што гаварыць пра грэх, даносіць інфармацыю пра грэх і асуджаць – это розныя тэмы, это не тое самае. Я, жыццё без шлюбу у любым выпадку, скажу, што гэта грэх паводле закону Божага. У любым выпадку скажу, але ўжо асуджаць не буду, таму што мне трэба будзе капнуць, чаму людзі вот так вот сталі жыць. Не апраўдваючы грэх, але адначасна капнуць ужо трэба. Я не хачу быць суддзёй ва ўсіх гэтых гісторыях і не магу быць суддзёй. Вось пра што, думаю, гэты тэкст гаворыць. І гэта тэма шалёна важная. Я яе ўжо пачынаў разумець, калі я пачынаў хадзіць у турму. Калі я чуў страшныя гісторыі, я бачыў людзей, которые рабілі страшныя рэчы. І памятаю, як мяне аднойчы это вельмі ўразіла, калі мы проста вось з гэтымі зэкамі, которые мелі вялікія прысуды, і мы размаўлялі, дарослыя мужчыны, смяяліся. І я вот так вот глядзеў на іх, і я разумеў, што мы ўсё адно як пацаняты, которые сабраліся вот так вот у двары і проста. І вот некалі так было, да, вот любы вот этот мужчына, который трапіў у турму, он вот так вот таксама некалі вот таким вот пацанёнкам быў. І чаму так сталася, што ён трапіў у турму? Нехта нават шансаў не меў, каб по-другому было. Таму што ў яго ўся вот такая вот сям'я. Цыгане, напрыклад, цэлымі пакаленнямі, которые вараць наркотыкі. Нехта школы там не пасканчваў, многія не скончылі, ўся радня па турмам. Якія шансы ўвогуле ў такіх людзей, па-іншаму пражыць гэтае жыццё? І, канешне, грэх ёсць грахом. Усё, што яны зрабілі, ёсць грахом. Забойства, наркотыкі, крадзеж, разбоі – это ўсё ёсць грахом. Але ўлічваючы, дзе яны выраслі, які кантэкст, што адбылося ў іхным жыцці, улічваючы ўсе тыя аспекты, я ўжо не змог судзіць іх за іхныя грахі. І гэта вельмі сур'ёзная тэма. Ёсць вельмі цікавы ўрывак Святога Пісання, калі, напэўна, усе мы это добра ведаем, калі да Езуса прыводзяць жанчыну, которая зграшыла, злавілі яе на ўчынку чужалоства, хочуць каменаваць, прыводзяць да Хрыста, паказваюць пальцамі, ставяць пасярэдзіне, а Христос піша пальцам па зямлі і не падымае нават вачэй. І тады ён кажа знакамітую фразу: «Калі нехта з вас без граху, няхай першы кіне ў яе камень». І ўсе, кажа евангеліст Ян, ад старэйшых, бо зразумела, найбольш награшылі за гады жыцця, пачынаюць адыходзіць, пачынаючы ад старэйшых і да малодшых. І пасля мы чуем у Евангелія ад Яна: Езус выпрастаўся, это 8 раздзел, 10-11 верш. Езус выпрастаўся і сказаў ёй: «Жанчына, дзе яны? Ніхто не асудзіў цябе?» Яна адказала: «Ніхто, пане». Езус сказаў ёй: «І я не асуджаю цябе. Ідзі і адгэтуль больш не грашы». Глядзіце, як па мне, гэта адзін з наймацнейшых тэкстаў на нашу тэму. Пан Езус не сказаў ёй: «Моя дарагая, нічога не сталася, это дробіш». Пан Езус назваў ёй грэх грахом. Ён сказаў: «Ідзі, больш не грашы». Ён не сказаў ёй, што яна не вінаватая. Але ён сказаў ёй, што яе не асуджае. Хаця ён, ужо хто-хто, ён як Бог,
мае поўнае права асудзіць. А ён ведае сэрца. Ён ведае, чаму яна сталася блудніцай, што да гэтага давяло, ён ведае гэтыя ўсе сцежкі, чаму вось дайшло да таго, што зараз яна стаіць тут і яе гатовыя забіць за чужалоства. І бачыце, сам пан Езус аддзяляе гэтыя паняцці. То есть ён грэх называе грахом, ідзі больш не грашы, і адначасна ён кажа, я цябе не асуджаю, не суджу цябе. І вось это ключ да разумення нашай тэмы. Я памятаю, зрэшты, часта маю магчымасць это узгадваць, калі мая адна блізкая сяброўка, расказваючы пра сваю сям'ю, пра свае сітуацыі, цяжкія, няпростыя, з рознымі людзьмі. Я не звяртаў на это сам увагі раней, а яна мне ўвесь час сказала, «Отец, калі б я бачыла, што вы судзіце людзей, я б ніколі б вам не расказвала. Пра маіх родных, пра тыя праблемы, з которымі сустракаюцца, грахі, памылкі, якія робяць. Калі б я бачыла, што вы судзіце, я б не хацела, каб вы іх судзілі». І, это вельмі глыбокі ёйны вопыт, это ёйны шлях такі. Але нешта ў гэтым ёсць, цікавая рэч, што, не скажу, што ўсе, але мы адчуваем, калі людзі судзяць. Мы адчуваем, калі людзі гавораць, і ў гэтым ёсць асуджэнне. І адчуваем, калі не судзяць. Калі проста гавораць пра зло, называючы рэчы сваімі імёнамі, але ўсё-такі не судзяць. Гэта не тыя самыя паняцці. На гэтую тэму я спецыяльна капаўся вам, і слава Богу, дзякуй табе, Господі, я знайшоў гэты тэкст, я думаю, няўжо яго не знайду. Майго, канешне, любімага Гюго у «Отвержаных» ёсць такі, зрэшты, гэты матыў у ягоным творы не адзін раз узнікае, але калі на пачатку твора «Отвержаныя» Гюго апісвае біскупа, вось гэтага праведніка, між іншым ён гаворыць такія словы. Он никого не осуждал, не вникнув в обстоятельства дела. Он говорил, проследим путь, по которому прошел грех. Я памятаю, як некалі я пачуў эту фразу. Я яе адразу просто адзначыў, запісаў сабе недзе ў сваіх нейкіх нататках, у шытках, і цяпер яшчэ доўга шукаў, каб знайсці, дзе это я запісаў. Вось, але адразу мне наўбілася ў вушы вось гэтая фраза. Проследим путь, по которому прошел грех. І Гюго ў сваіх творах, ва ўсякім разе ў «Отвержаных», ён пастаянна гэта паказвае. Вось гэтыя героі, которые становятся злодеями, ці добрымі, лепшымі, горшымі людзьмі, Гюго паказвае, не проста так усё. Гэта шлях. Грамадства часта вінаватае, сем'і часта вінаватыя, чаму людзі становяцца такімі, а не іншымі. І цікава, што Гюго будзе паказваць, як вось гэтага катаржніка Жана Вальжана, чаму ён такім стаўся, што это было не проста так, што яго зламала сістэма, яго зламала дзяржава, ён не меў ніякага выхаду, яго знішчыла дзяржава. І ён паказвае вось эту трагедыю катаржніка, але разам з тым, ужо не буду цытаваць, інспектор, который шукае гэтага катаржніка, і ўвесь час хоча пасадзіць, Гюго паказвае таксама ягоную трагедыю. Інспектор Жавер, ён нарадзіўся ў турме, ягоная мама была гадалкай, у яго нічога цікавага не было ў сям'і. У яго была асабістая трагедыя, і ён стаўся такім, якім стаўся не выпадкова. Таким жорсткім, суровым чалавекам. І думаю, што менавіта гэтай фразай Гюго паказвае вось эту ідэю Христовую не судзіць. Трэба прасачыць грэх, адкуль ён пачаўся. А калі нам это закрыта, калі мы не ведаем гэтых усіх дробязяў, то тады трэба грэх назваць грахом і ўсё, і скончыць. І не каментаваць, і не судзіць чалавека. Цікава ў гэтым урыўку вось этот прыклад, который дае Христос. Чаму бачыш шчэпку ў воку брата свайго, а бервяна ў сваім воку не заўважаеш? Вот цікавы момант бервяно. Такое параўнанне. Там шчэпка, а тут вялікае бервяно.
У нейкім сэнсе гэта, з аднаго боку, это вядомае выказванне, которое зразумелае было габрэям. Христос, скорей за ўсё, нічога новага не сказаў, для іх гэтая прымаўка, скорей за ўсё, была вядомая. Але з іншага боку, гэтай фразай Христос паказвае духоўную рэчаіснасць, што можна так аслепнуць, што ты не бачыш увогуле сваіх грахоў, не бачыш катастрафічнай сваёй сітуацыі, а бачыш грахі намнога меншыя, але іншых людзей. І цікава, што цар Давід перажыў такую катастрофу. Ён, калі памятаем, калі ён зграшыў блуд, ён узяў чужую жонку, забіў яе мужа, падставіў сваіх людзей, загінулі там людзі, падставіў, уцянуў у гэтую авантюру, уцянуў свайго палкаводца. Это цэлая серыя цяжкіх грахоў. І калі прыходзіць да яго прарок Натан і расказвае такую дзіўную гісторыю, прытчу пра тое, што вось у чалавека беднага была авечка, і багацей забраў гэтую авечку, цікава, Давід вельмі абурыўся. Ён сказаў, такі чалавек павінен памерці, это недапушчальнае. То есть ён абурыўся нейкай авечкай, а сам навараціў такіх грахоў, але ён іх не бачыў, ён аслеп. Вось Давід прайшоў гэты шлях, што ў яго воку было бервяно, а ён бачыў шчэпку у воку іншага чалавека. І цікава, што ось далей уже чуем апошні верш, да, Езус кажа, крывадушнік спачатку выйме бервяно са свайго вока, і тады ўбачыш, як выняць шчэпку з вока твайго брата. Христос адназначна не гаворыць таго, што не трэба казаць пра грахі людзей. Размова не пра тое. Чаму Христос называе вось гэтых людзей крывадушнікамі? Скорей за ўсё ідзе размову пра фарысеяў, з которымі ён спрачаецца. Такая версія ёсць. Таму што гэтыя людзі, которые не вядуць жыцця духоўнага, которые самі не здольныя пазмагацца са сваімі грахамі, такія людзі нікому не памогуць пазмагацца з іхнымі грахамі. Вось у чым крывадушша. Можна гаварыць пра праблемы і можна гаварыць пра грахі іншых людзей, але калі ты хочаш памагчы іншаму чалавеку, калі ты кіруешся любоўю і хочаш яму дапамагчы, то можаш памагчы толькі пры той умове, што ты некалі дапамог сам сабе. Вот так дзейнічае старае філасофскае правіла: не можаш даць таго, чаго сам не маеш. Калі ты не справіўся са сваім грахом, ты не дапаможаш справіцца іншаму. Калі ты не молішся, ты не навучыш іншага маліцца. Калі ты не ўмееш чытаць Біблію, ты не навучыш іншага гэтага рабіць. І калі ты прабуеш гэта рабіць, вот тут крывадушша. Таму што ты сам яшчэ гэтага не зрабіў. Цікава, як у нейкім моманце Евангелія Христос кажа пра фарысеяў: слухайце іх, таго, што яны гавораць, але ўчынкаў не наследуйце. То есть просто падаць інфармацыю пра грэх, пра праведнасць, гэта інфармацыя. А вопыт духоўны – это нешта іншае. І таму падаць інфармацыю пра грэх – гэта адно, а вот ужо памагчы чалавеку выйсці з граху, паказаць яму нейкі духоўны шлях – это ўжо зусім іншая песня. Можна сказаць, што нашая тэма, яна недзе гучыць паміж двумя крайнасцямі. Здаецца, такая малая, на самой справе вельмі сур'ёзная. Адна крайнасць – это тады, калі мы увогуле стараемся не ўлазіць ні ў якія тэмы і нікому не казаць ні пра якія грахі. Жывіце як хочаце. Гэта адна крайнасць, і Гасподь на такое не благаслаўляе. Гасподь асуджае такую пасіўнасць. Асуджае, калі мы не гаворым пра грэх. У навуцы касцёла ёсць такое паняцце чужы грэх. То значыць, чалавек грашыць, а ты нічога не робіш. Ты ўдзельнічаеш у ягоным граху. Гэта адна крайнасць, вось гэтая пасіўнасць. Другая крайнасць, калі мы на сілу прабуем некага мяняць. Задайце сабе для цікавасці пытанне. Калі вы прабавалі некаму паказваць ягоныя грахі,
Успомніце, калі гэта дало хоць якія-небудзь вынікі. Калі прарок Натан, паглядзіце, цікавая рэч, прыйшоў да Давіда паказаць яму грэх, прарок не сказаў яму ў лоб, што Давід зграшыў, таму што ён ведаў, што Давід гэтага не ўспрыме. І прарок, которому ўсё-такі важна было, каб Давід зразумеў сваю памылку, ён заходзіць, робіць ход канём, ён расказвае дзіўную прыпавесць, каб Давід сам сябе змог асудзіць. То есть цікавая рэч, як это працуе, што калі мы ў лоб проста гаворым грахі іншаму чалавеку, но это выключэнне і цуд Божы будзе, калі чалавек рэальна пачуе і пакаецца. Вот Йона прапаведваў Нініве, і нінівіцяне пакаяліся, но это сапраўды, это вялікі цуд Божы. Таму што калі ў лоб проста гаворыш, да, людзі абураюцца, людзі тады гэтага не чуюць. Таму вельмі важна, калі мы ўсё-такі бачым, што трэба чалавеку паказаць грэх, вельмі важна, не асуджаючы гэтага чалавека, і з любоўю, і ў Духу Святым падумаць, як это зрабіць. Таму што проста вываліць у лоб. О не. Як правіла, так гэта не працуе. Тут скарэй працуе нават правіла Сократа, который кажа, што чалавеку трэба самому дакапацца да праўды. Трэба чалавека так падвясці да тэмы, каб чалавек змог сам назваць свой грэх. Вот так робіць прарок Натан у адносінах да Давіда. Ён падводзіць яго, каб Давід сам змог убачыць. І думаю, падобна робіць Христос. З аднаго боку ён гаворыць, у лоб, адкрыта і так далей, а з іншага боку паглядзіце, як шмат прыпавесцяў Христос гаворыць. І фарысеі злуюцца, што ім пасля даходзіць, што это ідзе размова пра іх. Але ён не гаворыць ім у лоб, таму што яны самі павінны дайсці да гэтага. Яны самі павінны зразумець, што это прыпавесць пра іх якраз такі. Вось. І мы у нашай тэме, мы паміж гэтымі двумя крайнасцямі. Такой пасіўнасцю, і калі нам на сілу хочацца чалавека навяртаць яму нешта даказаць. Это дзве крайнасці. І нам трэба гаварыць пра грэх іншага чалавека, але гаварыць з любоўю, не асуджаючы яго, з нейкай спагадай і ў мудрасці Святога Духа. І нават бы заахвочваю вас вось у гэтай катэхезе, каб прызадумацца, ці мы не ўпадаем у гэтыя крайнасці. Дзе нас заносіць, да, ці штарміць, ці мы не ўпадаем у гэтыя крайнасці. Ці ёсць ува мне дух асуджэння, альбо іншая крайнасць, это пасіўнасць, альбо жаданне на сілу некага навяртаць, змяняць іншага чалавека. Пахвалёны Езус Христос.